Падтрымка эканомікі і прадпрымальніцтва. Дэлегат 6-га ўсебеларускага народнага сходу, дырэктар прадпрыемства «Сатурн-1» Міхаіл Саскевіч зацікаўлены ў адкрытым абмеркаванні пытанняў сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны. З дэлегатам ад Жыткавіцкага района сустрэліся нашы корэспандэнты. Прадпрыемства металаканструкцыі ў Жыткавічах прадпрымальнік Міхаіл Саскевіч пачаў ствараць у 1991. У гэтым годзе Жыткавіцкі раённы савет дэпутатаў зарэгістраваў «Сатурн-1» як малае арэнднае прадпрыемства. Пачыналі з вытворчасці запасных частак для сельскагаспадарчай тэхнікі. Тады ніхто нават і не меркаваў, што з часам завод стане сучасным прадпрыемствам па вытворчасці металаканструкцыі для такіх гігантаў, як расійская і беларуская чыгункі, Беларусь-калі і Беларусь-нафта. Летась тут адкрылі яшчэ адзін цэх, які пабудавалі за ўласныя сродкі. І такі факт. Састарэлае абсталяванне на «Сатурне» ўбачыць практычна немагчыма. Для таго, каб адпавядаць патрабаванням партнёраў, неабходна працаваць па сучасных тэхналогіях. Развіваем збыт свае прадукцыі на расійскі рынак. На данный момент работаем с Тихвинским вагоностроительным заводом. Это инновационные новые вагоны они делают, так? И мы поставляем свою продукцию. Заключили сейчас договор на поставку двух цепей, это Урал-Калий. Хоць толькі развіццём вытворчасці інтарэсы Міхаіла Саскевіча не абмяжоўваюцца. Дэлегат усебеларускага сходу ў Жыткавіцкім раёне вядомы яшчэ як мецэнат, які дапамагае мясцовым дзіцячаму саду і школе. Але бадай самы вялікі рэалізаваны праект гэта будаўніцтва храма святіцеля Феадосія Чарнігаўскага. На гэты раз Міхаіл Саскевіч абмяркоўвае з настаяцелем Мікалаем пытанне роспісу царквы. Адпаведныя дамоўленасці з мастакамі ўжо дасягнуты. Увогуле пабудаваны на сродкі прадпрымальніка храм аказаўся вельмі запатрабаваным. І не толькі таму, што тут знаходзіцца цудатворная ікона 18-га стагоддзя. Калі лічыць па колькасці размешчаных на ёй падарункаў, яна дапамагла шмат якім людзям. Хоць прыходзяць сюды не толькі за цудам. Людзі ходзяць, несмотря ні на какія испытанні, несмотря ні на што. Людзі прыходзяць храм. І не сказаць, што менше ходзяць, чым раніше. Ходзяць у будні дні, поэтому храм адкрыт повседневна у нашым горадзе. Не в каждом городе открытые храмы, а в этом храме ходят люди в большом количестве. Сярод шматлікіх узнагарод, якія знаходзяцца ў кабінеце Міхаіла Саскевіча, дыплом пераможцы абласнога спаборніцтва ў намінацыі «Лепшы прадпрымальнік у сферы вытворчасці» і за «Лепшы калектыўны дагавор сярод прадпрыемства ў Гомельскай вобласці». Сацыяльны пакет для 150 работнікаў сапраўды ўражвае. У Жыткавіцкім раёне акцыянернае таварыства «Сатурн-1» увогуле ў ліку першых. Па такіх паказчыках, як аб'ём вытворчасці, прыбытак і экспарт, гэтае прадпрыемства саступае толькі Тураўскаму малочнаму камбінату. Пры гэтым дырэктары дэлегат усебеларускага сходу Міхаіл Саскевіч гарантуе сваім працаўнікам яшчэ і годную зарплату. Зарплата пока остаецца средняя 1320. Вот, значит, кваліфіцыраныя сварщыкі получаюць 1600. Вот, значит, зарплата средняя по рабочаму составу, там слесара, штамповщики 1200. Вот, поэтому смысла я не вижу куда-то им идти и работать. Работать здесь на месте. Значит, те люди, которые вот сегодня, человек был уволен, фрезеровщик, 3 месяца где-то побыл, сегодня пришел опять к нам на работу проситься. Ну, взял, потому что был хорошо себе зарекомендовал. Ну, а если по-плохому было, значит, уже бы не брал. Олег Сентеров, Максим Савин, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Жыткавіцкий район.